Гэтыя падлеткі не скрываюць носіць строгую адметную форму. Для іх гонар, гэтак жа, як і вучыцца ў мытным класе. Выпускны 11 першы з прыстаўкай «мытны». За 4 гады вучобы па спецыялізаванай праграме многія ўсвядомілі. Яны працягнуць абраны шлях, атрымаюць адпаведную адукацыю, а пасля і прафесію. Я планирую поступать на таможенное дело. Что ты сегодня для этого делаешь? Я занимаюсь самообразованием, дополнительно изучаю английский, русский язык, математику, потому что на проход нужен очень высокий балл. Сярод аднагодкаў Віталія Панасюка нямала жадаючых звязаць лёс са службай у брэсцкай мытні. Прыкладам для іх з'яўляюцца прафесіяналы сваёй справы, якія з задавальненнем дзеляцца вопытам, прысвячаюць у тонкасці работы ў літаральным сэнсе знутры. Ученики этих классов, частые гости на объектах таможенной инфраструктуры, они изнутри знакомятся с работой таможенника. Поэтому мы стараемся показать все направления своей деятельности. Это и экономическое, и правоохранение, это и использование технических средств таможенного контроля, возможности работы кинологической службы, чтобы уже надеемся, будущие таможенники знали целенаправленно, куда идут. Гэтыя васьмікласнікі менш за месяц навучаюцца ў мытным класе. Наперадзе знаёмства з мытнай справай, паглыбленае вывучэнне англійскай мовы, матэматыкі і доўгачаканыя экскурсіі туды, дзе адбываецца праца мытнікаў, дзе шмат цікавага і карыснага, пра што ў кнігах не напісана. Работа на границе – это очень интересно, я считаю. Я в будущем хотела бы стать частью данной организации, именно поэтому я и поступила в таможенный класс. Клас прыстаўкай «мытны» з'явіўся ў 2017 годзе. Сёння існуе ўжо 4 такіх з агульнай колькасцю вучняў 112. Гэта дзеці з добрымі паказчыкамі ў навучанні, не менш 7 школьных балаў. Але не толькі гэтым яны адрозніваюцца ад іншых. Они мотивированы на изучение предметов, особенно на повышенном уровне. Они довольно отличаются своим уровнем культуры, поведения, своей активной позицией. Вялікая колькасць жадаючых трапіць у такі клас стварае ўсе перадумовы для адкрыцця новых. Софія Бережная, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».